Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вечерний Витебск». Всім добрый вечар, Сяржук, як заўсёды, рады цябе бачыць. Добрый вечер, Иван. Ну вось сёння такі дзень, калі мы зноў сустракаемся ў нашай тэлекавярні, каб паразмаўляць пра што? І даведацца пра гісторыю Віцебска. Нейкія яго такія таямніцы. Сёння будзе таямніца з таямніц, здаецца мне. Таямніца з таямніц. Сёння ў нас пойдзе гаворка пра яўрэйскае рэлігійнае жыццё. Вось будзем хутка пачынаць, прапануем спачатку паглядзець афішу, а потым ужо да нашай тэмы. Витебский художественный музей представляет выставку-ярмарку «В мире самоцветов». Посетители ждут эксклюзивные авторские украшения из натуральных камней, подарки и сувениры из оникса, малахита и яшмы, а также винтажные предметы интерьера, бижутерия и коллекционные минералы. Выставка открыта с 10:00. Витебский областной методический центр народного творчества представляет выставку работ изобразительного искусства «Мир глазами детей». В экспозицию вошли живописные работы образцовой студии «Живопись» Центра культуры Новополоцка, образцовой художественной студии «Колорит» Рассонской детской школы искусств и образцовой студии изобразительного и декоративно-прикладного искусства Липельский районный дом культуры. Студии представили лучшие работы своих учащихся, выполненные за последние 3 года. Выставка работает с 9:00. Ледовый дворец спорта представляет «Цирк на воде». Тонны воды в обрамлении светомузыкальных фонтанов до 19 метров высотой. Феерическое шоу с выступлением цирковых артистов международного класса. Зрители попадут на пиратский корабль, а очаровательные русалки покорят сердце публики своим незабываемым полетом под купол цирка. Иллюзион-аттракцион с древней родины инков, заклинатель огня из далекой и загадочной Индии, аквабалет и лазерное шоу покорят воображение детей и взрослых. Начало в 18:00. Яшчэ раз добрый вечер, шановныя тэлегледачы. Як мы ўжо сказалі з Іваном, сёння гаворка ў нас пойдзе пра яўрэйскае рэлігійнае жыццё Віцебска і Віцебшчыны. І рады прадставіць вам нашага госця. Гэта Константин Карпекін, галоўны захавальнік фондаў Дзяржаўнага архіва Віцебскай вобласці, кандыдат гістарычных навук. Вітаю вас. Добрый вечер, Константин. Ну, як заўжды у нас пытанне такі, з чаго ўсё пачыналася, калі ўпершыню ёсць нейкія ўпамінанні, калі яўрэі з'явіліся на тэрыторыі Віцебска? Увогуле на землях Вялікага княства Літоўскага яўрэйскае насельніцтва з'яўляецца недзе з канца 14 стагоддзя. Па крайней меры, так афіцыйна лічыцца, калі вялікі князь Вітаўт надаў ім прывілеі на пасяленне на тэрыторыі Вялікага княства. Але гэта ў заходняй частцы краіны, а Віцебска, як вядома, гэта ўсходняя ускраіна. Таму тут яны з'яўляюцца на некаторы час пазней. І ў прыватнасці самы стары дакумент з выяўленых на сённяшні момант гэта дакумент 1523 года, калі ўжо непасрэдна зафіксавана, што яўрэйскае насельніцтва прысутнічае ў нашым горадзе. Натуральна, гэта... Што гэта за дакумент такі? Гэта, таксама, наколькі я памятаю, прывілей на гандаль спіртнымі напоямі. Але гэта на дадзены момант такі дакумент выяўлены, можа, з цягам часу знойдуцца нейкія іншыя падрабязнасці, таму і нейкі год больш позні з'явіцца, дапусцім, нейкусь так. А ўвогуле трэба сказаць, што з цягам часу яўрэйскае жыццё і яўрэйскае рэлігійнае жыццё ў Віцебску, на Віцебшчыне рабілася ўсё больш інтэнсіўным. І калі, напрыклад, у сярэдзіне 19 стагоддзя яўрэі ў гэтым рэгіёне складалі недзе каля 30–40% ад агульнай колькасці насельніцтва, то ўжо вось у 20-е гады 20-го стагоддзя яўрэі складаюць па БССР у цэлым, па рэспубліцы, гэта каля 11–13%, у розных перапісах розныя звесткі. Але вось па Віцебску, непасрэдна па горадзе, гэта нават яны складаюць больш за палову насельніцтва. Гэта яшчэ ў 20-м стагоддзі? Гэта 20-е гады 20-го стагоддзя. Перапіс 1926 года дае нам такія звесткі. Ну, а зараз, як вядома, апошні перапіс быў у 2009 годзе. Там зафіксавана ўсяго 1300 яўрэяў у нашым горадзе. Што будзе на дадзены момант, пакажа перапіс, які... Гэта там, напэўна, ўжо 0
з нечым проценту. Так, так. Ось. Ну, хаця, хто ведае, праз 10 гадоў, можа, сітуацыя змянілася у лепшы бок, скажем так. Ну, усе ж ведаюць, што літаральна недавно адчынілася новая сінагога ў Віцебску. Так. Абсолютно новая. Чым яна нават прыкметная, гэта тым, што яна пабудавана не на нейкім гістарычным месцы, дзе да гэтага існавалі сінагогі ці малітоўныя дамы. Это абсалютна новая сінагога. У гэтым плане яна унікальная для Беларусі, таму што ў іншых гарадах звычайна альбо рэканструіруюцца сінагогі, альбо будуюцца на тым самым месцы, дзе калісьці яны існавалі. Ну, а ў Віцебску вось такая цікавая сітуацыя. Я правильно зразумеў, што вось калісьці ўсё вырашаў гандаль, так? Вось вы сказалі, быў прывілей нават нейкі, які дазваляў таргаваць, і вось праз гэта пашыралася нават насельніцтва, іх прысутнасць тут, так? Ну, в прынцыпе, у нейкай ступені так, але значную ролю адыграў яшчэ і той фактор, што яўрэям забаранялі жыць у... Ну, не тое, што забаранялі, але стваралі не вельмі такія спрыяльныя ўмовы для пражывання ў краінах заходняй Еўропы, у сярэдневяковых дзяржавах. Ды і на тэрыторыі маскоўскага княства іх таксама, не сказаць, каб вельмі паважалі. Таму тэрыторыя Вялікага княства Літоўскага і потым Рэчы Паспалітай гэта быў такі своеасаблівы аазіс для яўрэйскага насельніцтва, дзе іх, в прынцыпе, не прыгнічалі. Былі там у сярэднявеччы пару такіх прывілеяў, калі вялікі князь Александр спрабаваў як бы таксама забараніць тут пражыванне яўрэяў, але хутка ён ад гэта адмовіўся. Ну, в прынцыпе, яўрэям тут жылося вельмі ўтульна. Ну, а ў Віцебску нейкія абмежаванні былі ў правах іх на той жа гандаль, на жыццё нейкае? Ну, сітуацыя ў Віцебску не адрознівалася ад сітуацыі ў цэлым па дзяржаве. Пагэтаму нейкіх такіх спецыяльных абмежаванняў непасрэдна ў Віцебску і на Віцебшчыне, в прынцыпе, не было. І трэба сказаць, што, канешне, яўрэі прытрымліваюцца сваёй нацыянальнай рэлігіі, іўдаізму, і паколькі насельніцтва тут вось так павялічвалася з года ў год, то і колькасць сінагог і малітоўных дамоў пастаянна таксама павялічвалася. І ў гэтым плане Віцебск таксама вельмі прыкметны, таму што вось калі браць сітуацыю на пачатак 20-го стагоддзя, у прыватнасці напярэдадні Вялікай кастрычніцкай рэвалюцыі 17-го года, у Віцебску налічвалася 74 сінагогі і яўрэйскія малітоўныя дамы. І ў гэтым плане Віцебск саступаў толькі Мінску, дзе было 83 іўдзейскія культавыя установы. Ну, але калі параўнаць Мінск і Віцебск па памерах і па колькасці насельніцтва? Па колькасці насельніцтва таксама, у прыватнасці па колькасці яўрэйскага насельніцтва, Віцебск таксама знаходзіўся на другім месцы пасля Мінска. Таму, умоўна кажучы, Віцебск можна назваць другой яўрэйскай сталіцай. Не Бабруйск. Не, ўсё ж такі не Бабруйск. Калі браць гэтыя паказчыкі, то менавіта Віцебск. І вось ім дазвалялі, вось калі яны тут з'явіліся, вось ствараць гэтыя сінагогі, ці гэта была вялікая для іх праца, каб атрымаць кожны дазвол на будоўлю? Сапраўды, вы так трапна адзначылі, што гэта справа была не з самых простых. Вось у прыватнасці у Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі у Мінску ёсць вельмі цікавыя дакументы, якія сведчаць пра тое, як адчыняліся і будаваліся сінагогі і малітоўныя дамы ў Віцебску. Гэта вельмі цікавыя змястоўныя дакументы, гэта справы будаўнічага аддзялення Віцебскага губернскага праўлення. Гэта асобны фонд. Вось, і там сабраны, па сутнасці, па кожнай культавай установе асобная вось такая справа, дзе, дапусцім, сабралася яўрэйская абшчына, вырашыла, што вось ім патрэбны новы малітоўны будынак, альбо стары ўжо пачаў разбурацца, альбо нехта з сябраў абшчыны, нехта з вернікаў вырашыў свой нейкі дом ці нейкае жылое памяшканне вось аддаць на карысць абшчыне і абсталяваць там малітоўную залу. Натуральна, гэта не проста ўсё так вось захацелі і зрабілі. Гэта трэба было вылучыць упаўнаважанага з асяроддзя абшчыны, каб абшчына заверыла сапраўды, што вось мы гэтаму чалавеку давяраем гэтую адказную справу. Затым пісалася вось хадайніцтва на імя віцебскага губернатара,
да гэтага хадайніцтва трэба было прыкласці абавязкова падрабязны чарцёж. І на гэтым чарцяжы не толькі што знешні воблік будынку адлюстраваць, але яшчэ зрабіць выкапіроўку з плана мясцовасці, указаць усе памеры, каб вытрымліваліся адлегласці ад культавага будынка да хрысціянскіх храмаў. Карацей кажучы, шмат розных умоўнасцяў. Але з аднаго боку вернікам гэта аформіць было часам, верагодна, не вельмі проста і можа нават фінансава затратна, але затое на сённяшні дзень мы можам адсачыць вось такія цікавыя асаблівасці таго часу. І вось гэты комплекс дакументаў накіроўваўся ў губернскае праўленне. Потым губернатар і губернскае праўленне разглядала гэта ўсё, альбо зацвярджала праект, альбо паведамляла абшчыне, што вось нейкія там умоўнасці і патрабаванні не выкананы, трэба яшчэ нешта дарабіць, нешта ўдакладніць, ну і гэтак далей. Ну, а калі разглядаць прыватныя выпадкі, то вось ёсць такія статыстычныя звесткі, што калі у 1902 годзе ў Віцебску было 50 сінагог і малітоўных дамоў, то да 1917 года іх колькасць павялічылася да 74. Ну, атрымліваецца, вось літаральна за паўтара дзесятка гадоў недзе так 24-25 новых малітоўных будынкаў з'явілася. Ну, гэта амаль 50% таго, што было. Так, вось атрымліваецца, што менавіта пачатак 20-го стагоддзя гэта час інтэнсіўнага росту колькасці гэтых будынкаў. Ну, але зноў-такі былі свае цяжкасці. Напрыклад, некаторыя будаўніцтва дазвалялася адразу, некаторыя нават ёсць выпадкі, што праз 10 гадоў, як было, напрыклад, з так званай купецкай малітоўнай школай. Зноў-такі вернікі напісалі хадайніцтва, вось хочам пабудаваць новы будынак, таму што стары ўжо, хоць і мураваны, але ён ужо там вельмі стары разбураецца. І гэта датычылася той часткі горада, вось дзе зараз стаіць каледж сувязі за Дзвіной. Ну, зноў правабярэжжа Дзвіны. Так. Зараз, на жаль, там ад малітоўнага будынку нічога не засталося, вось гэта каледж сувязі. І вылучыліся грошы вялікія, там спонсары знайшліся сярод абшчыны. Захаваўся з тых часоў праект, і праект вельмі прыгожы, будынак у так званым маўрытанскім стылі, ну, такі усходні стыль з ляпнінай над вокнамі, вельмі такі, ну, прыгожы будынак. Але камісія пры губернскім правленні разгледзела гэта ўсё і зазначыла, што, ну, па-першае, там напісана, што чарцёж састаўлены неахайна, хоць, ну, допустим, з пункту погляду гісторыка, в прынцыпе, ўсё зроблена даволі якасна і падрабязна вычарчана. І пры тым, што вось гэты будынак назвалі вось гэты стыль, у якім ён меркаваўся яго пабудаваць нейкім незразумелым стылем. І ўвогуле была прапіска з боку мясцовых улад, што праект гэты састаўлен безобразна. Ну, абшчына, канешне, хацела дабіцца свайго, і ўсё роўна яны падрыхтавалі яшчэ адзін варыянт праекта, але другі варыянт, які, дарэчы, быў дазволены ў 1910 годзе, быў значна просты. Ну, як, скажам, звычайны жылы дом. Мураваны, з звычайнымі вокнамі, без ніякіх там вежачак, без ніякіх амаль што ўпрыгажэнняў. Ну, але тым не менш, вось, калі улічыць, што вось першае хадайніцтва датуецца 1902 годам, то дазвол быў атрымлены толькі ў 1910. А вось тое, што такі прамежак часу вялікі прайшоў і не маглі зацвердзіць гэты праект, гэта ўсё ж такі такое стаўленне сур'ёзнае архітэктараў горада, ці гэта такія палкі ў колы проста непасрэдна з гэтым будынкам? Ну, прааналізаваўшы некалькі, ну, нават даволі вялікую колькасць такіх спраў, можна прыйсці да высновы, што ніякага такога ўжо спецыфічнага і прадузятага стаўлення менавіта да іўдзейскіх культавых будынкаў, у прынцыпе, не было. Таму што там у кожнай справе, калі ідзе нейкая тэрміноўка ці вось такія, скажам, прыдзіркі, гэта ўсё абгрунтавана, гэта ўсё даюцца спасылкі на статут будаўнічы тых часоў, згодна з якім павінна было ажыццяўляцца будаўніцтва, і дзе прыводзіліся ўсе нюансы, адпаведна, узвядзення новых будынкаў. Так што, ну, не выходзіць казаць, што вось
як бы расійскія імперскія ўлады заміналі іўдзейскім абшчынам. В прынцыпе, як бы складваецца ўражанне, што ўсё было даволі аб'ектыўна. Ды і сапраўды, калі ўлічыць, што забудова того горада была ў цэлым драўлянай, то вельмі так шчапяцільна адносіліся да пажарнай бяспекі. Заўсёды трэба было адсочваць, каб не было скучанасці гэтых будынкаў, калі вось сінагога ці малітоўны дом планаваўся драўляным, то каб былі праходы і завулкі свабодныя ў выпадку пажару, каб паспець выратавацца. Так што гэта, в прынцыпе, ўсё было досыць аб'ектыўна. Вось вы сказалі, што ўсё ж гэта будавалася на грошы абшчыны, так, спонсары нейкія з'яўляліся. З гэтым зразумела, так, заўсёды ж адбываецца ў рэлігіі, так, на нейкія узносы, так, гэта ж робіцца. Ахвяраванні, так. А ў тым, што датычыцца будаўніцтва, хто гэта будаваў? Віцебскія майстры? Не, нават будаўнікі не маглі нават такое пабудаваць, ці маглі? Вось як гэта? Ёсць што-небудзь у дакументах? Такая колькасць яўрэйскага насельніцтва. Ну, я ж не ведаю. Было шмат драўляных. Драўляныя маглі пабудаваць. А вось такі праект, пра які зараз вы расказалі. Ну, вось наогул, калі казаць пра ўзвядзенне і прыстасаванне будынкаў, то хацелася б адзначыць, што зноў-такі, калі браць статыстыку, то недзе каля 40% новых малітоўных будынкаў гэта былі ахвяраваныя ўжо гатовыя пабудовы. Па крайней меры, па Віцебску у пачатку 20-го стагоддзя гэта статыстыка вельмі так добра прасочваецца. Таму, напэўна, хутчэй за ўсё гэтыя будынкі былі ўзведзены мясцовымі майстрамі, вельмі верагодна, што самімі яўрэмі, прытым, што першапачаткова гэта быў звычайны жылы дом, потым яго проста вось прапанавалі ў якасці малітоўнага памяшкання. Зноў-такі там трэба было ўсё абсталяваць, прывесці ў адпаведнасць з гэтым статутам будаўнічым і гэтак далей. А калі казаць пра новыя будынкі, прыватнасці мураваныя, то, на жаль, у дакументах такіх падрабязнасцяў няма. Але вось вельмі важна было, каб за самім працэсам узвядзення сачыў губернскі архітэктар. На той момант, у пачатку 20-го стагоддзя, гэта быў знакаміты архітэктар Кібардзін. І нават у гэтых справах па будаўніцтве новых сінагог, малітоўных дамоў сустракаюцца дакументы з яго подпісам, некаторыя будынкі ён аглядаў асабіста і нават браў пад сваю адказнасць якасць узвядзення. А хто быў непасрэдным майстрам, будаўніком, на жаль, такія звесткі не адлюстраваны. А якое першае рэлігійнае, вось малітоўны дом ці сінагога у Віцебску пачала працаваць? Калі ёсць звесткі такія ўвогуле? На жаль, такіх падрабязных дакладных звестак я прывесці не магу, але вось, в прынцыпе, у 19 стагоддзі ўжо гэта шмат малітоўных будынкаў дзейнічала. І, напрыклад, ось гэта харальная сінагога, якая існавала ў пачатку вуліцы Каліні, там, дзе непадалёк ад Дабравешчынскай царквы, там, дзе зараз парк пераможцаў. Вось яна узведзена ў першай палове 19-го стагоддзя. Гэта унікальнае месца ўвогуле, калі там знаходзіліся разам і праваслаўны сабор, і два каталіцкіх касцёла, і яшчэ сінагога. Я думаю, што гэта чарговы раз падкрэслівае талерантнасць беларускага народа і насельніцтва нашай дзяржавы і нашай краіны. Так ён, вось гэтай харальная сінагога з'явілася на пачатку 19-го толькі? Так, недзе вось датуецца першая чвэрць 19-го стагоддзя. І, дарэчы, калі казаць пра тое, што захавалася да сённяшніх дзён, то, канешне, пра гэта можна доўга казаць, таму што забудова, вось, допустим, за Смаленскім рынкам, такая бачна, што 19-е, пачатак 20-го стагоддзя. Але хацелася б адзначыць 3 такіх вось цікавых аб'екта, якія і турыстаў могуць прывабліваць, і гараджанам будуць цікавы. Па-першае, гэта рэшткі сінагогі на вуліцы Рэвалюцыйнай.
Думаю, шмат хто іх бачыў, шмат хто там бываў, асабліва той, хто Тут можа так адбыцца, што яшчэ крыху часу і можна і гэтага не пабачыць уже, што засталося, напэўна. Так, трэба... Таму што фасад яго ўсё меней і меней і меней, на жаль. Так што хто не паспеў, трэба хуценька ісці глядзець. Гэта рэшткі вялікай любавіцкай сінагогі. Наогул яе гісторыя пачалася ў 1882 годзе, але першапачаткова будынак быў драўляны. Ну і як гэта часта бывае, ён проста згарэў падчас пажару. Гэта з'ява была частая, на жаль. Вось. І абшчына засталася, па сутнасці, без малітоўнага будынка. І ў 1904 годзе вырашылі ўзвесці новае малітоўнае памяшканне, вось рэшткі якога мы бачым сёння. Ёсць, канешне, звесткі, ну як звесткі, такія здагадкі, што менавіта гэтую сінагогу наведвалі бацькі, сваякі Шагала, але пакуль што, на жаль, дакументальных пацвярджэнняў гэтага няма. Ну, гэта, в прынцыпе, даволі лагічна, таму што гэта была найбліжэйшая сінагога да дома Шагалаў. Вось, таму, ну, навошта ехаць праз увесь горад, можна вось у суседні квартал зазірнуць і наведаць малітоўны сход. Ну, а чаму Любавіцкая? Таму што... Толькі хацеў запытацца пра назву, чаму Любавіцкая. Наогул у Віцебску было некалькі любавіцкіх малітоўных дамоў, малітоўных школ, сінагог. Чаму такая назва была папулярная ў яўрэйскім асяроддзі? Таму што любавіцкі хасідызм – гэта адзін з накірункаў іудаізму. Увогуле хасідызм узнік у канцы 18 стагоддзя. Гэта такі містычны накірунак у іудаізме. І у сваю чаргу хасідызм меў некалькі такіх школ, якія трохі адрозніваліся сваім веравучэннем. Адзін з іх быў любавіцкі хасідызм. Таксама ёсць старасельскі, некаторыя іншыя. А заснавальнікам любавіцкага хасідызму лічыцца Залман Шнірсон, які, дарэчы, нарадзіўся і жыў у мястэчку Лёзна, што за 40 кіламетраў ад Віцебска. Але з цягам часу ён і яго нашчадкі, таксама любавіцкія цадзікі, выбралі свае рэзідэнцыі мястэчка Любавічы. Зараз гэта тэрыторыя Руднянскага раёна Смаленскай вобласці. Гэта ўжо замежжа на дадзены момант Расіі. Таму і шмат было паслядоўнікаў гэтага вучэння, якія называлі свае малітоўныя дамы любавіцкімі, каб адрозніць ад іншых. Вось адсюль такая назва. А вось, прабачце, я вас перабіў, не? Так, А можна як-небудзь Віцебск так умоўна падзяліць, і кажучы пра тое, што існавалі нават, можа, нейкія раёны, дзе вось канцэнтрацыя гэтых сінагог, дамоў малітвенных, яна была найбольшая. Таму што, зразумела, усе селяцца блізенька адзін да другога, і, можа, так з'яўлялася вось па сучасных межах, можна так акрэсліць прыблізна дзе? Напэўна, ўсё ж такі правабярэжжа, не? Ведаеце, параўноўваючы і карту Віцебска пачатку 20 стагоддзя і вывучыўшы адрасы месцаразмяшчэння сінагог малітоўных дамоў, можна сказаць, што, в прынцыпе, у цэнтры, і больш так ужо па перыферыі, малітоўныя будынкі размяшчаліся больш-менш раўнамерна. Канешне, на самую скрайні, можа, трохі менш было, але так у цэлым вось яны раўнамерна размяркоўваліся. Дапусцім, хіральная сінагога у пачатку сучаснай вуліцы Калініна, галоўная сінагога Віцебска знаходзілася на вуліцы Суворава. Калі б вы пайшлі па вуліцы Кірова, тагачаснай вакзальнай, таксама вы б там, як ісці да вакзала, з правага, атрымліваецца, боку, вы б там таксама дзве сінагогі ўбачылі. І там таксама была цікавая сітуацыя. Там знаходзіліся сінагогі драўляная пісарэўскага і каменная малітоўная школа, таксама пісарэўскага. А чаму іх было дзве, в прынцыпе, побач у адным двары? Таму што адзін цудоўны дзень, гэта была апошняя чвэрць 19 стагоддзя, адзін з багатых вернікаў вырашыў ахвяраваць адзін з каменных сваіх будынкаў вось на карысць абшчыне. Прозвішча гэтага верніка было, як можна здагадацца, пісарэўскім.
А чаму ён так вырашыў? Таму што стары малітоўны дом, драўляная такая хатка, ну, ўжо паціху развальвалася, таму што даўно было пабудавана. Ды ён аргументаваў, што вось тут чыгуначны вакзал, старая малітоўная школа, вось выходзіць літаральна на вуліцу, там на вакзала людзі едуць з вакзала, пастаянна гэты шум, цягнікі там шумяць. Ну, а падчас малітвы, канешне, трэба сканцэнтравацца, думаць пра такое нешта больш духоўнае, а не пра мірскую мітусню. І вось прапанаваў, маўляў, ну, вы стары свой домік гэты пакінеце, а вось вам узамен, так бы мовіць, добры, каменны, які знаходзіўся больш у глыбіні двара, ну, і як бы павінен быў быць больш зручным. Але чамусьці частка вернікаў заўпарцілася, і частка перайшла ў новы дом маліцца, а частка незначная вырашыла, што вось мы застанемся тут у сябе ў старым малітоўным доме. І нават напісалі скаргу віцебскаму губернатару, што вось, маўляў, гэты Пісарэўскі хоць і прыкрываецца тым, што хоча даць новы малітоўны дом абшчыне, а на самай справе ён проста стары гэты будынак хоча забраць сабе і гэты зямельны ўчастак пад гэтым старым малітоўным домам таксама прысвоіць. Ну, вось так заўпарціліся, аргументавалі, што вось, ну, не хочам у новым доме маліцца. Ну і мясцовыя ўлады вырашылі ўсё так даволі дэмакратычна. Яны напісалі рэзалюцыю, што вось, калі ласка, тая частка верніку, якая хоча маліцца ў старым доме, калі ласка, маліцеся ў старым, а той, хто хоча перайсці ў новую абшчыну, калі ласка, пераходзьце маліцеся ў тым доме. Вось так, што вось такія нюансы. Ну, у выніку, хоць планаваўся адзін новы малітоўны дом, но у выніку застаўся і стары, і новы з'явіўся, так што вось так адбылося. Цікава. А давайте зараз, Константин, перарвемся. Мы паглядзім чарговы музейны прадмет з фонду нашага Віцебскага абласнога краязнаўчага музея. І ў нас засталіся яшчэ два аб'екты, якія захаваліся, я так разумею. Так? Іх захавалася больш, але мы падрабязней спынімся на двух. Добра. Спачатку музейны прадмет. История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». Мы працягваем нашу размову з Константином Карпекіным і аб'екты, якія яшчэ захаваліся ў Віцебску, які звязаны з рэлігійным жыццём. Так, хацелася б трохі падрабязней расказаць пра адзін цікавы будынак. Яго ўсе бачылі, ён знаходзіцца ў самым цэнтры Віцебска. Все яго ведаюць, дакладна. Так, нават дзеці. Больш за ўсіх дзеці. Не толькі дарослыя. Гэта сённяшні тэатр «Лялька». Як вы ведаеце, ён вось на беразе Віцьбы тут у нас знаходзіцца. Але самае цікавае, што на дадзены момант на гэтым будынку вісіць шыльда, што гэта помнік архітэктуры канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, а калі больш дакладна, то гэта 20-е стагоддзя. Гэта 20-е стагоддзя,
1912 год, по крайней меры, пачатак будаўніцтва. І ўзводзіўся гэты будынак як Талмуд Тора. А Талмуд Тора – гэта пачатковая рэлігійная школа для яўрэйскіх дзяцей. Ёсць такое яшчэ паняцце хедер, але хедер – гэта таксама рэлігійная пачатковая школа, але прыватная. Калі дзеці хадзілі на кватэру да настаўніка, да меламеда, як гэта па-яўрэйску вучыць, і займаліся там вывучэннем яўрэйскай пісьменнасці, асновам веравучэння і гэтак далей. Ну, так бы мовіць, па сучаснай тэрміналогіі такія рэпетытары былі. Але, натуральна, не ўсе бацькі маглі заплаціць за такую адукацыю для сваіх дзяцей, таму абшчына з агульных збораў вылучала частку сумы на утрыманне вось такіх Талмуд Тор. Это, вось, як я ўжо сказаў, пачатковая рэлігійная школа. Як зараз модна гэта, да? Краундфандинги. Ну, так. Накшталт такога было. Так, ну, гэтыя грошы вылучаліся на розныя патрэбы, але паколькі ў яўрэйскім асяроддзі адукаванасць гэта адна з такіх найбольш паважаных рысаў, то вось, ну, усе павінны былі быць пісьменнымі, ведаць асновы веравучэння, і вось такія дзеці з бяднейшых слаёў маглі наведваць Талмуд Торы. Найбольш раннія звесткі пра віцебскія Талмуд Торы адносяцца да 1853 года. Але гэтыя звесткі з памятных кніжак віцебскай губерні, можа, канешне, гэтыя Талмуд Торы ў Віцебску існавалі і раней. Але вось зафіксавана спачатку так. Спачатку было немат навучэнцаў, некалькі дзесяткаў, але паступова, вось да пачатку 20-го стагоддзя, колькасць вучняў і колькасць дзяцей, якія жадалі, ну, ці дакладней жадалі бацькі, каб іх дзеці хадзілі навучацца, узрасла да некалькіх соцень. І, натуральна, у старых будынках, старых памяшканнях ужо ўсім не хапала месца. Ну, зноў-такі, тут можна трактаваць па-рознаму, ці то яўрэйскае насельніцтва імкліва павялічвалася, ці то яно імкліва бяднела. Таму, ну, вось такое пытанне ўзвядзення новай Талмуд Торы было актуальным. А навучанне было платным? Не, у тым той справа, што ў Талмуд Торах за навучанне плаціла абшчына. Па сутнасці, для бацькоў і для дзяцей навучанне было бясплатным. І вось адзін з упаўнаважаных ад абшчыны напісаў у Віцебскае губернскае праўленне хадайніцтва. Просім узвесці новы будынак для Талмуд Торы. І гэтае хадайніцтва датуецца 1912 годам. Будынак гэты дазволілі узвесці, і калі я знайшоў гэтыя дакументы ў Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі ў Мінску, як быццам знаёмыя абрысы, як быццам вось гэты участак горада Віцебска, квартал, планіроўка суседніх будынкаў, бераг Віцьбы, вось акруговы суд, сучасны мастацкі музей. Помнік Хаттабычу. Так, помнік Хаттабычу. І тут раз вось гэты прыкметны двухпавярховы будынак, ну, так гэта ж лялька, аказваецца. Вось, і там... А ён вельмі змяніўся, вось? Ну, в прынцыпе, калі вось параўнаць галоўны фасад, то, ну, вельмі лёгка пазнаць гэты будынак, вельмі падабенства прасочваецца. Канешне, там можа нейкія карнізы, там... Ну, дэкаратыўнае аздабленне. Ну, але там, в прынцыпе, гэта ў такім больш класічным стылі пабудавана, таму там асаблівых прыгажэння няма. Але калі я пабачыў, я адразу пазнаў гэты будынак. Ну, канешне, потым ужо пайшоў з чарцяжом колькасць вокнаў, размяшчэння параўноўваць, ну, каб ужо пераканацца да канца. Ось. Ну, і там, па-першае, было падвальнае памяшканне, ну, верагодна, яно і зараз ёсць, дзе размяшчаліся майстэрні для дзяцей, а на першым і на другім паверхах ужо знаходзіліся навучальныя кабінеты, жыллё, ці, як бы гэта сказаць, ну, кватэра, памяшканне для загадчыка Талмуд Торы, сталоўка, бібліятэка, ну, карацей кажучы, усе памяшканні, якія патрэбны былі для навучання. І памяшканні былі досыць вялікія. У дакуменце адзначана, што навучальныя класы разлічваліся прыкладна на 30-40 вучняў. Ну, не ведаю, як у іх там было з дысцыплінай, але вось такія вялікія памяшканні. Вось.
Ну і праўда, калі з улікам таго, што Талмуд-Тора была пабудавана вось недзе ў 12-м, ну, верагодна, 13-м годзе, канешне, будаўніцтва зацягнулася на нейкі час, але праіснавала яна паўнацэнна не вельмі доўга, таму што тут, як мы ведаем, пачалася Першая сусветная вайна. Адразу ж, калі з'явіліся першыя параненыя, калі ўжо расійская армія адступала, частку памяшканняў Талмуд-Торы занялі пад шпіталь, і размясцілі там параненых хворых. Ну, а ў савецкі час, калі ішла барацьба з рэлігіяй, натуральна, ўжо забаранілі всякія прыватныя рэлігійныя навучальныя установы, і ясна, што Талмуд-Тору таксама пачалі трохі так заціскаць. Вось. І ёсць звесткі, што спачатку зноў-такі частку памяшканняў заняла савецкая школа, але, в прынцыпе, прыкметна тое, што як Талмуд-Тора, верагодна, гэтыя установы працягвала існаваць у такім звужаным сэнсе, таму што, напрыклад, у дакументах 27-го года гэты будынак абазначаны менавіта як Талмуд-Тора. Ну, няма такой прапіскі, што былая, там, ну, менавіта Талмуд-Тора. Таму можна зрабіць такую выснову, што, хутчэй за ўсё, яна, в прынцыпе, дзейнічала. Ну, але потым гэты будынак быў канчаткова аддадзены пад яўрэйскі педтэхнікум. Вось, ну, на тым гісторыя непасрэдна Талмуд-Торы ў гэтым будынку, в прынцыпе, і скончылася. А вось вучні гэтыя, якія займаліся у Талмуд-Торы, куды яны падзеліся? Ці яны проста пайшлі ў звычайныя савецкія школы? Канешне, так вельмі складана адсачыць, таму што, па крайней меры, асабіста мне не трапляліся спісы навучэнцаў, таму па прозвішчах неяк так прасачыць складана. Але можна меркаваць, што паколькі ў Віцебску, ну і ў іншых мястэчках, гарадах Віцебшчыны існавалі і пад савецкай улады, і падпольныя хедары. Неважна, што іх забаранялі, судзілі гэтых настаўнікаў, прыцяснялі бацькоў, там вымовы нейкія мы рабілі. Усё роўна падпольныя схаваныя хедары існавалі. Таму я думаю, калі бацькі жадалі, каб дзеці атрымалі рэлігійную адукацыю, яны з гэтых афіцыйна забароненых устаноў проста пераводзілі сваіх дзяцей у хедары, гэтыя падпольныя. І наогул па дакументам прасочваецца такая з'ява, што многія дзеці наведвалі адначасова і савецкія школы, і вось гэтыя рэлігійныя хедары, ці падпольныя Талмуд-Торы. Таму што многія бацькі, яўрэі, жадалі, лічылі, што можа вось гэтая савецкая адукацыя не вельмі надзейная, і вось шукалі нейкія вось такія кампрамісы. Ну, там, здаецца ж, нават ужо падчас савецкай улады, калі, ну, не ганенне так, але калі ўсё зачынялася, здаецца, у Віцебску быў канфлікт, і толькі хтосьці з яўрэйскага, не ведаю гэтых санаў, і ён сказаў, што адукацыя ў Талмуд-Торы і хедары значна вышэйшая і якаснейшая за звычайныя савецкія школы. Ён вось асмеліўся такое заявіць. Ну так, гэта таксама цікавы сюжэт. І зноў-такі Віцебск тут засвяціўся з такога цікавага боку. Гэта гаворка пойдзе пра 1921 год, пра суд над хедарам, так званы. Калі сапраўды было арганізавана такое агітацыйна-антырэлігійнае мерапрыемства, калі сабраліся прыхільнікі і праціўнікі рэлігійнай адукацыі. І чым было прыкметна, што наогул, калі браць межы Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі і наогул савецкую тэрыторыю, таму што, в прынцыпе, у 21 годзе Віцебская губерня адносілася да РСФСР, то на савецкай тэрыторыі гэта было першае падобнае мерапрыемства менавіта ў Віцебску. Вось такі публічны суд над хедарам, як увогуле над рэлігійнай з'явай. І вось за хедар на карысць рэлігійнай адукацыі выказаўся віцебскі рабін Медалье. Дарэчы, ён жыў у доме, вось там, дзе зараз пачынаюць гэты полацкі пуцеправод рамантаваць, там такі дом стаіць з надпісам «Мэбля». Вось там гэта дом рабіна Медалье. І ён афіцыйна выказаўся ў абарону рэлігійнай адукацыі. Ну, а па выніках гэтага суда над хедарам была нават выпушчана спецыяльная брашура на ідышы, але яе знайсці досыць складана. Я нават не ведаю, ну, у Віцебскай абласнай бібліятэцы дакладна няма, напэўна, нават у нацыянальнай няма. Ці недзе схавалі.
Можа так, можа, мы потым это накіравана знішчалі, ну тут цяжка сказаць. Вось. Ну, а рабін медалье, чым знакаміты, што потым, спачатку ён быў духоўным рабінам горада Віцебска працяглы час, яшчэ з рэвалюцыйных часоў, з пачатку 20-го стагоддзя. Вось тут праяўляў такую актыўнасць у абароны рэлігіі ў савецкі час, хоць, в прынцыпе, гэта было досыць небяспечна. І потым ён быў настолькі ўплывовым, што ў 1933 годзе яго запрасілі ў Маскву ў якасці галоўнага рабіна Масквы. Але пабыў галоўным рабінам Масквы ён літаральна некалькі гадоў, ну, сумна вядомыя рэпрэсіі сталінскія, ён быў арыштаваны і расстраляны ў 1938 годзе. Але, тым не менш, у плане яўрэйскай рэлігійнай гісторыі Віцебск, ну, як мы бачым, так засвяціўся неаднойчы. Не толькі ў 17 стагоддзі. Так. Так, вось мы паговорили пра будынак лялькі. Вельмі дзіўнае тое, што да сённяшняга дня нават захавалася ідэя пра выхаванне дзяцей, вось неяк яна працягваецца. Яшчэ адзін будынак, так вы казалі, пра які можам зараз так расказаць. Яшчэ адзін цікавы помнік яўрэйскай духоўнай культуры. Гэта будынак на сённяшняй вуліцы Савецкай, калі вось ісці да Віцьбы, і там мосцік такі ўжо праз Віцьбу. Вось з Леніна на Віцьбу, як накіроўваецца ў бок ветакадэміі. Так, так. Ты нават зараз і паказваеш. Ты нават зараз так і паказваеш. З Леніна на Віцьбу. Вось. Калі хто уважліва глядзеў, там бачна, што стары будынак з чырвонай цэглы на такім дзіўным падмурку, таму што там бераг ужо схіл такі пайшоў. І адна частка падмурка вышэй, іншая ніжэй, ну і потым такі аднапавярховы цэгляны будынак. Зараз там знаходзіцца адна з кафедр ветакадэміі, але, як аказалася, гэта збудаванне першапачаткова ўзводзілася як яўрэйская лазня. Вось Ваня не глядзі так здзіўлена. Ёсць фінская сауна, ёсць турэцкая лазня, сандуноўскі там ведаюць. А ў чым асаблівасць? А вось, я не ведаю, ці даведаемся мы сёння? Сутнасць яўрэйскай лазні ў тым, што для ажыццяўлення рэлігійных абрадаў напярэдадні важных святаў і суботы яўрэі павінны быць чыстымі, мець рытуальную чысціню, так бы мовіць. Ну, якая заключаецца не толькі у нейкіх духоўных памкненнях і думках, паводзінах, але, так бы мовіць, і ў фізічным плане. Вось, таму будаваліся па ўсіх мястэчках і гарадах вось такія яўрэйскія лазні. Зноў-такі, там гэта маглі быць звычайныя грамадскія лазні, але там абавязкова павінна было быць спецыяльнае аддзяленне з гэтак званай міквай. Міква — гэта спецыяльны рытуальны басейн, які будуецца згодна з рознымі складанымі патрабаваннямі, пэўнай глыбіні, з мінімальным пэўнай колькасцю вады ў гэтай лазні. Ну і вось для гэтых рытуальных амавенняў патрэбны яўрэям вось такія лазні, басейны. А гісторыя будынка пачалася таксама ў 20 стагоддзі, у 1913 годзе, калі адна з віцебскіх купчых, Сора Гершуна Мазія, наколькі я памятаю з дакументаў, у лютым 1913 года напісала першае хадайніцтва, што яна гатова вылучыць грошы на ўзвядзенне лазні для яўрэйскага насельніцтва і выбрала менавіта гэты ўчастак. Але першапачаткова мясцовыя ўлады аднесліся да гэтага досыць скептычна і з такой насцярожанасцю, таму што, па-першае, там вось Віцьба працякае. Гэта было месца адпачынку гарадскога насельніцтва. Там, вось, напэўна, пляжык у той час такі быў, зручны падыход да рэчкі. Там мясцовае насельніцтва, не толькі яўрэі, наогул усе віцебляне любілі купацца, а тут раз і будзе лазня, і ўся гэтая брудная вада пальецца на пляж, на адпачываючых, у Віцьбу гэтую. Па гэтаму там... Тады ўтварылася першая экалагічная камісія. У нейкай ступені так. У гэтую камісію і санітарнае аддзяленне уключылася Віцебскага губернскага праўлення, і архітэктар, і гарадская ўправа, і ўсе яны супраць гэтай купчыхі вось так скопам паўсталі. Але купчыха таксама аказалася настойлівай.
Таму Адна. яна Одна проти усіх. Сур'ёзная жанчына. Я кажу, не робкава дзесятка. так, верагодна. Таму яна настойліва пісала ў віцебскую гарадскую управу і губернскае праўленне, аргументавала ў тым, што грошай у яе дастаткова і яна можа прафінансаваць выраб Каналізацыі. ну не тое, што каналізацыі, ну у нейкай ступені так, спецыяльных фільтраў навейшай тэхналогіі, якую ўзятую адпрацаваную ваду брудную будуць фільтраваць і ў віцебу патрапіць ужо абсалютна чыстая вада. Уже тада знайшліся людзі, якія прыходзілі і прапанавалі гэтыя фільтры для вады. Працягвайце, прабачце. Так, вось. Ну і гэтыя аргументы аказаліся пераканаўчымі, і там, дарэчы, ужо згаданы раней віцебскі архітэктар Кібарадзін таксама выступіў на баку купчыхі. Ён нават напісаў спецыяльную распіску, што як бы дае гарантыю таго, што будзе асабіста назіраць за будаўніцтвам, за якасцю вось гэтых фільтраў. І вось летам 1913 года будаўніцтва дазволілі. Вось. Таксама захаваліся чарцяжы гэтага будынку. Ну і калі параўнаць візуальна сённяшнюю гэтую кафедру і ўзяты вонкавы выгляд таго праекта, то яны супадаюць, таму і план мясцовасці дае падставы меркаваць, што вось менавіта гэта узводзілася як яўрэйская лазня. Таму вось такі цікавы турыстычны аб'ект. Ну, калі б не кафедра, альбо, можа, ў якасці платных паслуг можна прапанаваць ветакадэміі зрабіць там памяшканне і з такім рытуальным басейнам. Гістарычная падстава для гэтага ёсць. А вось, улічваючы такую колькасць яўрэйскага насельніцтва ў Віцебску, увогуле гэта неяк уплывала на жыццё Віцебска? Ну, я не ведаю, па суботам нікога не было на вуліцах, ніколі там не было суботнікаў. Ну, я так ідэі свае прапаную. Тут я больш падрабязна магу сказаць пра савецкі перыяд нашай гісторыі. Так, пра савецкі. У нас просто засталось толькі хвілінкі 4 літаральна. Ну, на савецкі перыяд хопіць. Значыцца, мы прывыклі думаць, што савецкая ўлада гэта цалкам нешта такое катэгарычна атэістычнае, антырэлігійнае. У нейкай ступені гэта, канешне, так. Але дакументы архіву сведчаць пра тое, што вось у першыя некалькі гадоў савецкай улады, ну, прыватнасці недзе так да сярэдзіны 20-х гадоў, як, в прынцыпе, гэта і было заяўлена заканадаўча, аб'яўлялася як свабода веравызнання поўная, так і свабода антырэлігійнай прапаганды. Пагэтаму, з аднаго боку, органы савецкай улады, камуністычная партыя, камсамол актыўна праводзілі ўсякія антырэлігійныя мерапрыемствы. З іншага боку, і рэлігійныя абшчыны мелі права на нейкую сваю дзейнасць, і часам досыць актыўную. Ну, што тычыцца суботнікаў, вось як вы запыталіся, то нават афіцыйна былі мясцовыя заканадаўчыя акты, прыватнасці пастановы віцебскага губвыканкама, пра тое, што напярэдадні найбольш важных яўрэйскіх рэлігійных святаў яўрэі могуць працаваць да 12 гадзін, з 12 ісці ўжо дадому. Вось. І гэта адносілася не толькі да яўрэйскай канфесіі і да каталіцкай, да праваслаўнай, в прынцыпе, так. Таксама было вось некалькі найбольш важных святаў, якія, в прынцыпе, дазвалялася адзначаць вернікам, калі яны, ну, сапраўды былі вернікамі. Ну, больш таго, ну, вось і зараз доўжыцца яўрэйскае свята Песах, Пасха. Ну, 20-е гады таксама яўрэі адзначалі гэтае свята, натуральна. І нават больш таго, мясцовыя ўлады дазвалялі дзейнасць спецыяльных арцеляў па выпечцы мацы. Ну, неабходны атрыбут для святкавання яўрэйскай Пасхі. Так. Ёсць дакументы 21 і 22 года, калі вось гэтыя арцелі афіцыйна афармляліся, заяўлялі, што вось мы будзем дзейнічаць з такога-то числа да такога-то, будзем выпекаць мацу, свята заканчваецца, ну, як бы арцелі завяршаюць сваю працу. Ну, гэта было, як бы, скажем, ну, такой звычайнай, нармальнай з'явай. Натуральнай, абсалютна. Ну, в прынцыпе, так. Дакументы дазваляюць меркаваць, што гэта, в прынцыпе, не было нешта такое звышнатуральнае, нейкае выключэнне з правіл. В прынцыпе, вось да сярэдзіны 20-х гэта было, ну, в прынцыпе, рэальна. Пазней, калі ўжо антырэлігійная прапаганда пачала ўзмацняцца, то, канешне, там ужо ніякіх арцеляў, мацу гэтую выпекалі падпольна ці дзесьці
прывозілі з-за мяжы, пасылкі прысылалі. Ну, вось, а па сутнасці, ў першыя паслярэвалюцыйныя гады гэта ўсё было рэальна. У нас літаральна хвілінка, і мы не можам вас адпусціць без парашкі анекдотаў. Вы нам ужо анансавалі, так? Так, анекдоты будуць прыстойныя і паліткарэктныя. І не зусім яны датычацца менавіта рэлігійнай яўрэйскай гісторыі, але непасрэдна пра яўрэяў. Ну і таксама пра гістарычны перыяд. Ну, вось ідзе вялікая чынная вайна. Прыходзіць яўрэю партызанскі атрад і кажа: ну, возьміце мяне, хачу ваяваць з немцамі. Ну, камандзір партызанскага атрада так скептычна на яго паглядзеў, ну і кажа: ну, проста так мы цябе ўзяць не можам у атрад, вось выканаеш задання, ну тады калі ласка. Трымай табе пачку агітацыйных плакатаў, распаўсюдзіш, справішся з заданнем, ну, вернешся, прымем цябе ў атрад. Ну, яўрэй узяў гэтыя плакаты, пайшоў. Дзень яўрэй, нема два, нема трэці. Ну, праз тыдзень вяртаецца ў штаб партызанскай брыгады. Ну, усе здзіўлена: ну, дзе ты хадзіў так доўга? Ну, яўрэй кажа: ну, вы мне і тавар падкінулі. І выцягвае пачку грошай: ну, вось, трымайце. Так, ну і яшчэ адзін анекдот, гэта ўжо пра сучаснасць, але таксама пра яўрэя і пра іншыя нацыянальнасці. Прыходзіць у рэстаран амерыканец, кітаец і яўрэй. Кожны замовіў сабе талерку супа, розныя стравы, селі за адным сталом, пачалі есці. Ну і трэба ж так здарылася, што кожнаму ў талерку ўляцела муха. Ну і што зрабіў кожны? Амерыканец, канешне, абурыўся, падняў скандал: дык як гэта, што за якасць абслугоўвання? Ну, кітаец спакойна з'еў сваю муху. Ну, што вы думаеце, зрабіў яўрэй? Ён, напэўна, не стаў разлічвацца за гэта. Не, ён прадаў сваю муху кітайцу. Ну, неяк вось так. Цікава. Дзякую, Канстанцін, за цікавы расповед такі. Я так думаю, што мы зноў не ўсё распавялі, думаю, не паспелі. Тут можна яшчэ шмат чаго распавесці, але часам абмежаваны. Дзякуй, поспехаў вам у вашай даследчыцкай працы. І нам яшчэ засталося паглядзець разам з вамі, хто патрапіў у тэлек да Александра Крэнмана. Самое актуальное время для посадки картофеля мы просто не могли не узнать у жителей нашего города, договорились ли они с конем. Поехали. В этом году вы уже договорились с конем? Нет. Как это? Вы что, не будете сажать картошку? Нет. Скажите, пожалуйста, вы уже договорились с конем в этом году? Нет. Правильно. А скажите, пожалуйста, вы уже договорились с конем? С конем. У нас с лошадьми не общается уже лет 5, а может больше. Скажите, пожалуйста, вы уже договорились с конем? Нет. Как, что, не сажаете картошку, что ли? Нет. И родители не заставляют? Заставляют. Родители говорят: поехали. Вы едете с ними? Ну, если очень надо, то да. Как же не помочь родителям? Ну, то есть помогаете все-таки? Ну, когда как. Ну, как они вас уламывают, я понял. За что? Какая цена у вас ваших услуг на посадку картофеля? В будущем какие-то привилегии от родителей. То есть нужно какие-то устанавливать тарифы? Нет, не обязательно. Ну, просто родители тебе помогают по жизни, но почему бы не... То есть ты как бы инвестируешь в родителей? Они инвестировали в меня, я им... Это их дивиденды, так сказать, они Круто. получили. Скажите, вы договорились уже в этом году с конем? С кем? Ну, с конем. Вы что, картошку не садите? Нет. Ой, как вам так повезло? Почему кого-то везет? Куда? С Украины? А в Украине... Зачем? Мы же вас покупаем. Вы уже договорились с конем? Нет еще. Пора уже? Да? Посадка картофеля не за горами. Вы сами высаживаете картошку? Нет, родители высаживают. Ну, вас заставляют помогать? Нет. Вас не заставить, ни под какими условиями. Я только потом, когда уже выкапывать, это я... Кушать вы любите? Ну, кушать, да. Скажите, вы уже в этом году договорились с конем? С каким? Ну, каким? Который будет сажать картофель? Какой? Слава богу, у меня нет ни дачи, ни коня, ни... Вы рады этим обстоятельствам? Поэтому рада очень. Погода замечательная, не надо я могу никуда. просто выехать спокойно в лес и подышать. подышать воздухом, отдохнуть, Ну, полежать. сейчас вам приходила смс, что в лес нельзя? Да, приходила. Ну, Придется все равно нарушать закон. ждать нет, нарушать нельзя. Вопрос актуальный. Вы уже в этом году договорились с конем? С кем? С конем. Нет. Что, не садите картошку? Нет. Скажите, пожалуйста, вы уже договорились с конем в этом году? Нет, у нас не согласие какое. Не договорились.
Скажите, вам приходится вот весной обычно договариваться с конем? С конем, конечно, у меня лошадь дома. Серьезно? Пони. Вы ее как-то серьезно дома помните? Вольский пони. Как это бывает? То есть у вас в квартире, Почему квартира? а у вас дом, частный дом, живет, проживает. Вы же ее купили, естественно, для посадки картофеля или для... Для удовольствия. То есть, ну, маленький огородик, ну, используете ее как бы при посадке или нет? Нет. То есть просто погладить, покатать. Это же домашнее животное. То есть ее нельзя. Можно, но неохота. Ну, договорились вы уже с конем в этом году. С этим конем. Картошку сажать. У меня мотоблок есть. О! На что нам конь? На что нам конь? Круто! Мы Вы сами ездите на мотоблоке, умеете? Не, муж. Не дает? А уже не дает. Лично я с конем пока что не договаривался, но хочу, ребята, обратиться к вам. Если нас смотрят кони, позвоните мне, пожалуйста. Есть одно серьезное предложение. На сегодня все. Пока. Вось як гарманічна Александр Каренман працягнуў гэтую ідэю з жартамі. Могуць, калі Могуць гэтыя людзі. Ну нам што, нам засталося толькі прадставіць музычны падарунак, напэўна, і ўсё. А сёння для вас будзе спяваць выхаванка дзіцячай школы мастацтваў нумар 5 Паліна Пашкевіч. Усім нясумнага вечара і пакуль Усяго пабачымся. добрага. Солнце промнями, новый день распочне. Раница кольоровая, клича с дома пачнецца шлях, зазень свет в очах, цудоўная вандроўка. Там, дзе хочу спяваць, марыць і сябраваць, гэта моя